Вітаю вас, сябры на топ-пляцоўцы медыапрасторы. Я журналістка Ларыса Шчаракова, і сёння ў мяне ў гасцях кандыдат філасофскіх навук, праваабаронца, выкладчык рэлігіязнаўства Віктор Адзіношенко. Вітаю вас, Віктор Александрович. Дзякую, што вы прыйшлі. І сёння мы паразмаўляем пра канфесійную, рэлігійную сітуацыю на Гомельшчыне, пра выклікі, з якімі праблемы, з якімі сутыкаюцца вернікі розных канфесій. Я ведаю, што вы, як праваабаронца, маніторыце гэту сітуацыю з правамі вернікаў у Беларусі. Віктор Александрович, што ўяўляе сабе канфесійная сітуацыя на Гомельшчыне? Якія канфесіі тут ёсць і прыкладна ў якіх прапорцыях, як яны прадстаўлены? Ну, значит, тут ёсць амаль усе тыя канфесіі, якія ёсць у Беларусі ў цэлым, за выключэннем там, ну, нейкіх, скажем так, мармонаў, там, потым кальвіністаў і гэтак далей. Яны, ну, у нас ёсць армянская апостольская царква, это вельмі такія малаколькасныя арганізацыі, яны ў Беларусі ёсць у цэлым, але у Гомельскай вобласці іх няма. У нас тыповая такая сітуацыя рэлігійная для Беларусі. У нас пераважаюць праваслаўныя. Давайте пералічым наогул, якія канфесіі тут прадстаўлены. У нас ёсць праваслаўная царква, некалькі соцень суполак, потым ёсць каталіцкая, калі не памыляюсь, 18 суполак, адна грэка-каталіцкая, ёсць у нас стараверы. У нас ёсць стараверы, ёсць пратэстанцкія арганізацыі, амаль усе пратэстанцкія арганізацыі. Ну, вы кажаце, апроч кальвіністаў і лютеран, так? Лютеране у нас таксама ёсць. У нас ёсць таксама. Да, няма кальвіністаў. І ёсць мусульмане, вось. У нас ёсць крышнаіты. Вось. То есть такая палітра даволі разнастайная. Ну, сярод пратэстантаў это хто? Это евангельские христиане-баптисты, это христиане веры евангельской, это то, что называется пятидесятники, это адвентисты сёмага дня, это сведкі Іговы, хотя, ну, некоторые даследчики их до протестантов не относят. Вот, ну, в принципе, все, так бы мовіць. Сколько у нас на Гомельшчыне христиан? Ну, прикладно. Колькі людей, колькі адсоткаў людей паводле перапісу на апошняга, яны стала наведаюць царкву, зразумеў, ці касцёл, ці... У перапісу пытанне аб рэлігійнай прыналежнасці не задаецца. Вось, задаецца пытанне ў сацыялагічных даследаваннях. Так вось, сацыялагічныя даследаванні, якія публікуюцца афіцыйныя, яны кажуць, што ў нас прыкладна, это там розныя лічбы, но прыкладна 80%, прыкладна 50% апытаных называюць себе вернікамі, і сярод іх прыкладна 80% гэта праваслаўныя. У Гомельскай вобласці тыя ж лічбы, але гэта не адпавядае рэчаіснасці. Трэба адрозніваць, кім сябе чалавек называе. Як правіла, калі чалавек называе сябе праваслаўным, гаворка ідзе не пра рэлігію. Хрышчэнне толькі, да? Да. Просто хрысцілі паводле праваслаўнага абраду. Да, это такая культурная идентификация. Лічаць, што праваслаўная гэта рэлігія ўсходніх славян. Вось таму называюць. А каб лічыцца сапраўдным праваслаўным, гэта якія крытэрыі трэба? Як часта трэба наведаваць культавыя установы? Гэта той чалавек, які рэгулярна наведвае царкву. Рэгулярна гэта раз на тыдзень. Это ось абавязкова. Які ведае асновы веравучэння, ну тое, што напісана у Бібліі, калі браць хрысціян, які ведае асноўныя маральныя запаведзі і, што самае галоўнае, імкнецца іх выконваць. І калі па гэтых крытэрыях браць, калі браць па гэтых крытэрыях, то наогул называюцца лічбы на Беларусі колькасці вернікаў ад 1 до 7%. Я лічу, што... Это хрысціяне? Это тыя людзі, это наогул вернікі, якія, ну, маюць... І мусульмане, і пратэстанты. Усе. Гэта 7% толькі. Да, прыкладна 7%. Это максимум, а мінімум 1%. Но я сустракаўся... Гэта атеістычная краіна атрымліваецца? Гэта краіна з дэкларатыўнай рэлігійнасцю. Что гэта значит? Это значит, что человек называе себе там православным католиком и так далее. Но у большасці выпадкаў православны католик. То есть протестанты, там у іх просто іншыя крытэрыі. Вось. Але, ну, ён хрышчоны, значит, ён православны альбо католик.
Ну, Ну, а як от підлічили? Як це от підлічити, скільки людей стало навідувати храми? І от яка методика, як це? не, ну, это і в соціологічних дослідженнях. Наприклад, задається питання, кілька разів на год, як часто ви навідуєте церкву, ці читаєте ви Біблію, ці знайомі ви з основними положеннями і так далі. Там вельми, скажімо так, вельми велика така кореляція поміж тим, як чоловік декларує, и, скажем, реальным становищем, это у протестантов. Там, когда человек называет себя протестантом, это значит, что он веде життя як протестант. Ось у їх это така... Нема декларативного. Ну, як правило, нема. Як правило, нема, хоча і там треба дослідувати, що таке у їх релігійність. І у їх є свої проблеми, але у їх, скажем так, значно більш така реальна картина. Віктор Олександрович, з чим ви зв'язуєте такий, ну, прямо, скажем, низький відсоток вірників у Білорусі? Здається, такі самі лічби і в Західній Європі? Ні в якому разі. У Заходній Європі значно більш високі лічби. Навіть ті країни, які по всіх дослідженнях йдуть як, скажімо так, атеїстичні, невіруючі, там процент тих людей, які мають реальну совість з церквою, там більш високий. Я не можу зараз ось узгадати по різних країнах, по різних. Ось, значить, у Польщі... Ну, Польща 50% прикладно, так? Ну, там глядячи як. Просто там більш 90% називають себе католиками. Але гэту лічбу... Да, у нейкім сенсі, но там у значно більшій ступені это адлюструє реальну ситуацію. У значно більшій ступені. Польща згодна, а ну, є ж міркування, що заходньоєвропейські храми теж іспанські, да, французькі, німецькі, вони пусті фактично. Справа у чим, зараз я не маю перед собою лічбу, там просто шмат храму набудували. Кількість віруючих зменшається, але у будь-якому випадку, вона більша, ніж у нас, у будь-якому випадку. Більше 7%? Там більше... Ви назвали два лічби, 7 і 1%. Там більше, принаймні, нормально, більше 30%, так би мовити, принаймні, нормально ось така ситуація. Скажіть, з чим зв'язується такою низькою уровень релігійності в Білорусі? Переходним станом. Переходним станом від совєтського громадства до нейкого іншого громадства. Тобто ось такий низький уровень релігійності, це безумовно ненормально. Але те, що люди декларують себе, як віруючі. Дає нам надію. Да, гэта дае надзею, што калі царква будзе з імі працаваць, то, скажем так, колькасць тых людзей, якія будуць хадзіць у храм, будуць чытаць там Біблію, яно будзе павялічвацца на самой справе. А з чим ви зв'язуєте вот на Водохреща, там, на Великдень, просто натовпи? Гэта правда. У храмах. Ну што так, калі яны наогул не вераць у Бога, не ходзяць у царкву, толькі хрышчаныя, чаму яны туды імкнуцца на Великдзень, на Водохреща, на Ражаство? Гэта так званая традыцыйная рэлігійнасць, якая зводзіцца да выканання абраду. Самае шматлюднае свята на Беларусі, на самой справе, гэта радаўніца. Это тое, што называецца вясеннімі дзядамі. То есть то, як яно у нас святкуецца, вось гэта, ну, скажем так, язычніцкі характар. Калі людзі прыходзяць на могілкі, ядзяць там і п'юць, там пакідаюць, скажем так, памёрлым нешта, да. Вось, прычым тут у Гомелі я з такім не сутыкаўся, але, ну, вы самі можете паглядзець, як гэтыя дэманстрацыі ідуць ад Гомеля да рандаўскіх могілак, колькі там людзей. Вось, але тут больш спакойна. Я сам з горада Рэчыцы, і калі быў маленькі, мы з маці ходили на могилки, так там это была такая маёўка, там, знаете, каля кожнай, там столик каля кожнай могилы, знаете, на столику там абрус, на абрусе там некие каструлки, знаете, с бульбой, там мясом и так далее. И люди едят и пьют вельми так, вельми старанно. Ось. Тут я такого не сустракал, больш спокойно, але так само, люди радуюцца жыццю. Прычым замежнікі, які до нас прыязджаюць, яны гэтым захапляюцца, яны кажуць, што вы вельмі аптымістычны
містычны народ, што вы нават тут не баіцеся смерці, нават вот так вот п'еце і радуецеся. Вось так. То есть гэта традыцыйная рэлігійнасць, і чалавек, які нават, ну, скажем так, не звязаны з хрысціянствам, вось, але лічыць сябе, напрыклад, праваслаўным, ён для сябе лічыць прынцыпова важным, па-першае, адсвяткаваць Пасху, адсвяткаваць, таму што ў нас і пры савецкіх часах амаль 100% насельніцтва святкавала Пасху, пяклі гэтыя, ну, булкі, фарбавалі яйкі. Вось, і зараз гэтая традыцыя захавалася. Да, і буточкі гуляліся. Але зараз яшчэ, ну, для часткі насельніцтва прынцыпова важна яшчэ схадзіць, это ўсё асвяціць, так бы мовячы. Вось. Это такія народныя звычаі хутчэй. Таму што хрысціянства, яно крышачку інакш на гэта ўсё глядзець. Вось хрысціянин гэта той, хто мае веру, хто вядзе хрысціянскі лад жыцця і гэтак далей. А гэта такі. Прычына нізкай рэлігійнасці? Прычына нізкай рэлігійнасці, па-першае, што за гады савецкай улады было страчана разуменне, што такое хрысціянства. Хаця мы можам разглядаць царкву і праваслаўную, каталіцкую, асабліва пратэстанцкую, вось у гады савецкай улады, гэта такая гераічная гісторыя, што людзі збіраліся ў падполлі і ўсё адно, скажам так, адпраўлялі нейкія рабілі абрады, святы, падпольнае хрышчэнне і гэтак далей. Я таксама падпольна хрысціўся, мяне хрысціла моя бабулька. Значит, вось, ну, не бабулька мяне занесла ў царкву, мяне там святар хрысціў, таму што бацькі ім нельга было, таму што, ну, зволілі б з працы. У вас бацькі камуністы? У мяне не камуністы бацькі, але, скажем, нейкія такія дробненькія пасады займалі, дробненькія пасады. І калі б даведаліся, што, ну, яны панеслі ў царкву хрысціць сваё дзіця, то яны б гэтыя пасады не займалі. Віктор Александрович, ну ўжо 30 гадоў, там ці колькі, 25 уже няма Савецкага Саюза, так? Уже можна было бы аднавіць нейкі такі ўзровень рэлігійнасці, но неяк так не атрымліваецца. Давайте тады перазважаем, хто найбольш эфектыўны у працы з патэнцыйнымі вернікамі, хто мае шансы, ну не мае шансы, а рэальна больш прыцягвае да сябе моладзі, новых людзей, неафітаў. Найбольш эфектыўна, калі браць, гэта тое, што мы называем пятидесятнікі. Это хрысціяне веры евангельскай. Ну, пратэстанты, калі ну, можна сказаць так. Вось, яны, ну, пятидесятнікі найбольш эфектыўныя. Найбольш эфектыўныя. Там яны ўздзейнічаюць на псіхіку. Знаеце, у іх ёсць метады. Знаеце, я шмат ведаю гісторыю, што чалавек кажа, што ось я там піў, быў наркаманам, я прыйшоў у царкву хрысціян веры евангельскай, я перастаў піць і я перастаў быць наркаманам. Гэта праўда. Это праўда, чалавек радыкальна мяняе свой светапогляд. Бо калі працуюць з такімі ўразлівымі групамі, так, наркаманы, у тым ліку і з імі. У тым ліку і з імі. Так, у тым ліку і з імі. У іх атрымліваецца. Пратэстанты, яны наогул працуюць са сваімі вернікамі, прыхаджанамі. Яны працуюць. Працуюць з прыхаджанамі таксама католікі. То есть разгортваецца праца. Спрабуюць ужо працаваць і праваслаўныя. Але зноў жа кажу, што гэта справа часу. Гэта не можа быць зроблена хутка. Это не можа быць зроблена хутка. А чаму ўсё ж такі пратэстанты на першым месцы? Я памятаю яшчэ ваше інтэрв'ю, якое вы мне давалі там колькі гадоў таму, вы казалі, калі б пратэстантам далі, калі б яны знаходзіліся ў роўных умовах з праваслаўнымі, яны бы просто імкліва бы набралі бы сабе. Я вам хочу сказаць, што гэта таксама не выключана, але гэты тэзіс, ён павінен быць скарэктаваны, таму што адбываецца нейкая ступень насычанасці. Вось, нейкая ступень насычанасці. Канешне, калі б даць магчымасць тым жа пратэстантам такой больш актыўнай місіянерскай дзейнасці, каб яны, ну, выступалі па тэлебачанню, каб яны хадзілі па школах, каб іх пусцілі ў школы, каб, скажем так, яны, ну, адкрыта маглі працаваць у бальніцах, то эфект бы быў. То есть павялічылася б колькасць. Но ім гэта, ну, скажем, не даюць. Так вот. Ну, у школы іх не пускаюць. Апроч праваслаўных,
святароў школы не пускаюць нікога. Мы вернемся до гэтага яшчэ, просто я вас перапыніла, вы пачалі казаць пра каталікоў, якія таксама, на вашу думку, даволі эфектыўна працуюць. Так, калі мы бярэм праваслаўную царкву, то з праваслаўнай царквой заключана пагадненне о супрацоўніцтве. Вось. І, адпаведна, скажем, за гэтым пагадненнем, то есть супрацоўніцтва паміж праваслаўнай царквой і Рэспублікай Беларусь. Адпаведна, за гэтым пагадненнем было заключана пагадненне паміж Беларускай праваслаўнай царквой і асобнымі міністэрствамі. Міністэрства аховы здароўя, Міністэрства адукацыі, там, вось, і гэтак далей. Вось, і таму ёсць такая законная падстава, каб праваслаўны святар, напрыклад, прыйшоў на прысягу, альбо каб праваслаўнага святара запрасіць у школу і гэтак далей. Вось, альбо каб ён прыйшоў там і асвяціў нейкую, скажем, аперацыйную, вот, і гэтак далей. Вось, а для католікаў, напрыклад, такой падставы, законнай падставы няма, рыхтуецца зараз пагадненне паміж каталіцкай царквой на Беларусі і, скажем, урадам, але яно толькі рыхтуецца. Пакуль што яго няма. І, скажем, запрасіць каталіцкага святара ў школы, гэта, няма законных падстаў. Слухайте, все ж таки держава аддзелена ад царквы і ад касцёла ў тым ліку. Як вы лічыце? Добра, што там няма, што ў школах няма рэлігійнага выхавання, ці гэта кепска? Я хочу сказаць наступнае, што, значыцца, тое, што ў нас светская адукацыя, я лічу, што гэта добра. Вось, бо, скажем, увядзення курса «Основы праваслаўнай культуры» ў Расіі, яно паказала шмат заганаў. Вось, і тут Беларусь – гэта поліканфесійная краіна. І, скажем, увядзенне рэлігіі ў школы адразу можа выклікаць нейкія непаразуменні на рэлігійнай глебе. Таму я прытрымліваюся такой думкі, што трэба захоўваць, паслядоўна захоўваць прынцып светкасці адукацыі. Але, скажам так, калі у выхаваўчых мэтах там школьнікі, старэйшыя школьнікі і тым больш студэнты, яны сустрэнуцца з нейкім прадстаўніком рэлігійнай арганізацыі, неважна якой. Таму што няма такіх рэлігійных арганізацый, якія кажуць, што трэба там піць, курыць там і не вучыцца. Вось, яны ўсе будуць і не слухацца бацькоў. Вось, і, напрыклад, тыя ж праваслаўныя святары, з якімі я, скажем, сутыкаўся ва ўніверсітэце, вось, напрыклад, яны, у нас былі праваслаўныя выставы, і там пры гэтых выставах сядзелі святары. Вось, яны, я туды вадзіў студэнтаў, вось, і гэта яны казалі вельмі разумныя рэчы. Прычым была цікавасць з боку студэнтаў. Яны задавалі пытанні, ім гэта было цікава і гэтак далей. То есть я лічу, што гэта адзін з накірункаў такой выхаваўчай працы. Таму што выхаваўчая праца, трэба сказаць шчыра, у сістэме адукацыі яна, мягка кажучы, калі казаць на две нагі, то это будзе больш правільна. Яна ў вельмі дрэнным стане. І зараз я не ведаю такой інстанцыі, вось, у нас, якая б казала, што трэба, маладым людзям, якая б казала, што трэба паводзіць сябе маральна. І гэта было б, нейкі аўтарытэт для маладых людзей. Тыя маладзёвыя арганізацыі, якія ёсць, напрыклад, там, БРСМ, якія укладзены вялікія грошы, яны, як паказвае вопыт, яны аўтарытэтам сярод моладзі, яны не маюць аўтарытэту. І, у прынцыпе, яны такія вось на маральныя тэмы яны і не кажуць. А калі прыйдзе там нейкі святар і пачне казаць, то, можа быць, гэта будзе карысна. Все-таки рэлігійнасць павінна ісці з сям'і, прывівацца бацькамі, не? Не абавязкова. Рэлігійнасць павінна ісці, скажам так, з рэлігійных арганізацый. А бацькі павінны быць веруючымі, так, безумоўна. Але сям'я як такавая, яна рэлігіі не забяспеча. Трэба, каб вось гэта сям'я хадзіла там у нейкую царкву, там праваслаўна-каталіцкую альбо пратэстанцкую, і каб вадзіла з сабой дзяцей. Толькі тады гэта можа быць. Я літаральна у нядзелю брала інтэрв'ю у Алі Варановіча, муфці галоўнага
мусульманина Беларуси, и он сказал, что есть проблемы, и одной з проблем он указал, например, не дают дозволу на будовництво мечети. Я хочу сказать, что там справа вось у чым, что у нас на Беларуси есть два духовных управления мусульман, так? Але Варанович, ён узначалі одно з іх. Ось, ёсць і іншае. То есть им дают магчымасць пабудаваць? Ну, трэба ў іх спытацца. Трэба ў іх спытацца. Ну, праваабаронцы, Вось, да, з правамі вернікаў. да тых ставяцца больш лаяльна. Вось, але, скажем так, мусульмане на Беларусі, яны знаходзяцца не ў самым горшым стане. Напрыклад, іх не судзяць, іх не штрафуюць і гэтак далей. Вось, судзілі і штрафавалі, гэта пратэстантаў. Это пратэстантаў. За то, што адмаўляліся ісці ў войска, напрыклад, так? За гэта таксама. Вось знакамітая вось гэтая гісторыя з царквой «Новае жыццё» ў Мінску. Вось гэтыя штрафы і суды над незарэгістраванымі баптыстамі. Гэта ўсё ёсць. Вось таму мусульмане ў нас не ў самым горшым стане знаходзяцца. Трэба проста дабівацца. То есть ні адна арганізацыя, за выключэннем праваслаўных, яна проста так свае храмы не будуе. Калі, напрыклад, каталікоў таксама тое ж. Распавядзіце, все-таки зараз другі храм будуецца. Зараз другі храм будуецца, але першы храм, які пачаў будавацца недзе ў 90-е гады, там былі вельмі вялікія праблемы, вельмі вялікія цяжкасці, і людзі дабіваліся. Тое самае з перадачай там храмаў у горадзе Рэчыца, там былі, так сказать, вельмі сур'ёзныя канфлікты. Вось. Таму я лічу, што трэба дабівацца, трэба прасіць, трэба пісаць, трэба звяртацца да праваабаронцаў і гэтак далей. Трэба звяртацца да журналістаў, да прэсы, расказваць пра становішча. А некалькі гадоў таму, по-моему, 2 гады таму, выступаў кіраўнік, можна сказаць, што кіраўнік старшыня канферэнцыі епіскапаў на Беларусі, Тадеуш Кандрусевіч, ён выступаў у акадэміі кіравання пры прэзідэнце Беларусі, і ён казаў вельмі жорсткія рэчы, вельмі канкрэтныя рэчы, што не даюць будаваць храмы, што не перадаюць храмы, што не даюць дазвол працаваць іншаземным святарам і гэтак далей. То есть это ўсё сказано. Это стасоўна каталіцтва, так? Вы кажаце пра апошнія тэндэнцыі, так? Так. Давайте іх пералічым. Значит, зноў-такі не даюць будаваць. Што такое не даюць будаваць? Зямлю не выдзяляюць ці нейкі патрэбны менавіта дазвол на будаўніцтва менавіта храма? Дазвол на будаўніцтва любога храма дае непасрэдна прэзідэнт Рэспублікі Беларусь. І гэтая працэдура, яна даволі складана. Прычым ёсць кірункі рэлігійныя Беларусі, для каго это складана, а ёсць кірункі, для каго-то не складана. Не складана гэта для праваслаўных, хаця і ім кажуць, што вы там панабралі себе участкаў, вы будуеце, і у вас шмат недабудаванага. Давайте вы пабудуеце тое, што пачалі, а потым мы вам будзем даваць іншыя дазволы. А цяжкасці ў будаўніцтве храмаў і адкрыцці новых, гэта ў пратэстантаў. Рост іх стрымліваецца. Рост. Чаму? Як вы лічыце, чаму дзяржава не зацікаўлена ў росце? Разумееце, тут это звязано с таким міжнароднай ситуацией. На нас цісне Россия на самой справе. На нас цісне Россия, разумееце. На нас цісне Россия. Бо нават тыя паслабленні, якія ёсць, і ў апошні час яны сапраўды ёсць, у, скажем, канфесійнай палітыкі беларускай дзяржавы, яно выклікае, скажем так, незадаволенасць России. І я на гэты конт некалькі разоў выказваю. Напрыклад, калі першы раз Лукашенко, ён паехаў у Ватыкан, сустракаўся з папай, я не памятаю, якім гэта годзе было, то у расійскай прэсе пачалі казаць, што тут, скажем так, ідзе падтрымка каталіцкай царквы, што тут прыціскаецца праваслаўе і так далей. У мяне на гэты конт бралі інтэрв'ю, я сказаў, што это ўсё правакацыя, неправда. І нават мітрапаліт Філарэт, ён сказаў,
тады ён быў кіраўніком праваслаўнай царквы на Беларусі, сказаў, што не, што нас дзяржава падтрымлівае, што ў нас вельмі добрыя адносіны з гэтай дзяржавай, і што гэта ўсё неправда. Калі таксама можна прывесці прыклад, што па-мойму 2 тыдні таму у Менску на стадыёне «Трактар» адбыўся кангрэс сведак Іеговы. То есть наши ўлады дазволілі правесці ім кангрэс. У той час, як у России сведки Иеговы, это фактично забороненная организация. Фактично это забороненная организация. В России там еще горше ситуация. Ну, там, скажем так, яны активно проводят такую идею, что фундаментом рускай культуры з'яўляецца праваслаўе. Яны шануюць, скажем, іслам, таму што мусульман вельмі шмат, у сувязі з такім этнічным складам насельніцтва. Яны з павагай ставяцца да будыстаў, таму што ў іх ёсць рэгіёны, дзе распаўсюджаны будызм, а да пратэстантаў яны не ставяцца з павагай. Як прадстаўнікі заходняга свету. Да, штосьці заходняга менталітэту. Якая ситуация с Белорусской православной церковью, наколькі она залежна, незалежна от РПЦ? Ну, скажем так, Белорусская православная церква – это частка русской православной церквы. І яе фактычным кіраўніком з'яўляецца патрыарх Маскоўскі і ўсёй Русі, зараз гэта Кірыл. Владимир Михайлович Гундзяев. І трэба сказаць, што той кіраўнік Беларускай праваслаўнай царквы, які быў, зараз ён, скажем так, можна сказаць, на пенсіі, это мітрапаліт Філарет. Гэта, нягледзячы на тое, што ён сам з Масквы, ён рускі, але ён праводзіў вельмі мудрую палітыку. І ён, скажем так, і падтрымліваў тут беларускія тэндэнцыі. Но палітыка тут праводзілася вельмі ўзважаная. І самі праваслаўныя святары, з якімі я размаўляў, яны кажуць, што мы адчуваем сваё адрозненне ад праваслаўных святароў у Расіі. Яны не праваднікі рускага свету? Не. Безумоўна, што, напрыклад, у тым канфлікце, які зараз ёсць паміж рускай праваслаўнай царквой і праваслаўнай царквой на Ўкраіне, безумоўна, што яны будуць падтрымліваць, скажем так, рускую праваслаўную царкву, таму што, іх кіраўніцтва там, але ніякага такога асаблівага энтузіязму ў гэтым няма. Ніякага асаблівага энтузіязму. Тут зусім іншая сітуацыя. Стасоўна беларушчыны ў храме, праваслаўных храмах, яна ёсць? Ёсць праваслаўныя храмы, зараз я магу назваць іх колькасць, дзе служба вядзецца па-беларуску. Але пытанне ставіцца так, што калі вернікі хочуць, то мы будзем праводзіць па-беларуску. Справа ў тым, што трэба сказаць шчыра, такога вялікага энтузіязму з боку веруючых, каб было на беларускай мове, яно няма. У тым ліку это і ў каталіцкай царкве. Вы ведаеце, што... Але у вас ёсць набажэнствы таксама? У нас усе набажэнствы па-беларуску. Па-польску няма? Я скажу, што там сітуацыя вось якая, што згодна з рашэннем Другого Ватыканскага сабора служба павінна весціся на нацыянальных мовах. І вось у нас гэта асноўныя формулы богаслужэбныя, там малітвы і так далей, яны кажуць па-беларуску. Але казанне, пропаведь, гэта на той мове, якая больш зразумела веруючым. Гэта руская мова. І чытанне у нас, вось у нас новы святар каталіцкі, ён беларус. І ён ужо ўсё больш і больш уводзіць чытанняў на беларускай мове. То есть ён так праводзіць паступова, каб была беларусізацыя. Што тычыцца, там раз на тыдзень ёсць служба на польскай мове. Там асноўныя формулы быццам бы кажуцца па-польску, казанні таксама кажуцца, это на рускай мове, каб людзі зразумелі. І чытанні таксама ідуць на рускай мове. То есть тут, скажем так, сказаць, што зараз вось касцёл у Гомелі гэта нейкі такі фактар паланізацыі, гэта нельга такое сказаць. Сярод абывацелей ёсць такое меркаванне, што праваслаўныя святары, вось яны такія тлусныя, вось яны ездзяць на дарагіх машынах, яны не паказваюць прыклад хрысціянскай
сціпласці. Вось, ну, я разумею, што вы маральны ўзровень не заміралі неяк, но вось па вашым адчуванням. Гэта проста не жаданне ісці ў царкву і жаданне проста неяк для себя гэта патлумачыць. Вот я не іду, потому што святар ездзіць на дарагой машыне. Разумееце, Насамрэч праваслаўная царква неяк зараз маральным такім. Я з гэтымі выказваннямі я сутыкаўся неаднаразова. І я вось лічу, што і гэта я сцвярджаю на падставе свайго вопыту, а я даўно займаюся, скажем, рэлігіязнаўствам і знаёмы са шмат якімі праваслаўнымі святарамі, то гэта неправда. Это просто неправда. Гэта просто неправда. Безумоўна, што могуць быць, скажем, сярод праваслаўных святароў і людзі, якія адступаюць ад маральных нормаў. Але трэба прыводзіць прыклады. Камерцыялізаванасць вельмі закідваюць часта. Да. Што ўсё там, ўсё такса, ўсё тариф, ўсё і вельмі не так. На жаль, вось гэта, на жаль, ёсць, што ў праваслаўнай царкве ёсць такса. Колькі плаціць за хрышчэнне, колькі за вянчанне і так далей. Да. Я вам хочу сказаць так, што я, скажем, у мяне 12 хрэснікаў, так? І, по-мойму, можа я быць памыляюся, 5 сярод іх гэта праваслаўныя. І калі, скажем так, ну, ідуць хрэсьбіны, то хросны бацька, ён павінен аплочваць хрышчэнне. Я не лічу, што там занадта шмат. То есть это не так шмат, мне здаецца. Мне здаецца, што это не так шмат. То есть можна заплаціць. Але, канешне, тое, што патрабуюць заплаціць, гэта можа быць і не зусім правільна. Таму што ў каталіцтве там такі прынцып. Дай колькі можаш. Але, скажем так, менталітэт заходнееўрапейцаў, ён адрозніваецца ад нашага. Яны лічаць, што вось усё каштуе грошай. Усё каштуе грошай. І трэба, даваць. Там у іх такі больш такія прынцыповыя адносіны. Я, як прыклад, магу вам прывесці такое, што некалькі разоў я ездзіў у заходнюю Еўропу, там, на аўтобусах. І там, напрыклад, вы прыязджаеце, і там прыбіральні, там яны бясплатныя. Але трэба, пакласці некаторыя грошы, яны ідуць тым людзям, якія прыбіраюць гэтую прыбіральню. Звычайна гэта, скажем, людзі з усходняй Еўропы. Вось там ёсць такі, гастарбайтары. Сподачак і трэба пакласці, колькі можаш. Як правіла, наш аўтобус ён нічога не можа. Хаця, грошы ёсць. Просто, для нас яшчэ з савецкіх часоў ёсць такое цудоўнае слово халява, і калі можна, то, на жаль... Плаціць, то вы не плаціце. Да, на жаль, гэта так. А ў каталіцкай царкве яны прынцыпова не патрабуюць, але людзі даюць, яны разумеюць, што гэта каштуе грошай і даюць. Я думаю, што рэлігійная сітуацыя на Беларусі, яна зараз цікавая. Вось, і гэта якраз тая сфера, якая з'яўляецца паказчыкам стану нашага грамадства. Менавіта ў рэлігійнай глебе, скажем, у нас ярка прасочваецца плюралізм думак. Ярка прасочваецца. Таму што 25 рэлігійных накірункаў, і кожны з іх дзейнічае, прычым дзейнічае на законных падставах, і з кожным з іх трэба неяк усталяваць узаемаадносіны дзяржаве. Я думаю, што па меры развіцця рэлігійнай сферы будзе наогул адбывацца, скажем так, развіццё грамадства, дэмакратызацыя грамадства. Думаю, што сфера гэтая будзе развівацца, будзе павялічвацца колькасць веруючых на Беларусі. І гэта будзе ўплываць на агульны стан у грамадстве. Сябры, на гэтай аптымістычнай ноце я развітваюся з нашым сёння спікерам. Нагадываю, што сёння на топ-пляцоўцы медыапрастора быў у гасцях у нас кандыдат філасофскіх навук, праваабаронца, выкладчык рэлігіязнаўства Віктар Адзіночанка.